Гістарычны цэнтр Мінска, Траецкае і Ракаўскае прадмесце, а таксама верхні горад зменяць звыклы выгляд. Зараз праведзена рэканструкцыя ўжо 100 аб'ектаў, вядзецца будаўніцтва гасцініцы, рэстарана і паркінгу. У найбліжэйшы час адкрыецца і духоўна-адукацыйны цэнтр праваслаўнай царквы. У звядзенні новых будынкаў у гістарычным цэнтры Мінска закліканы паспрыяць развіццю падзейнага турызму. В этом году будет проведена акция, ну, достаточно масштабная акция, международная выставка архитектуры. И все практически и залы, выставочные залы, которые находятся в верхнем городе, в историческом центре, и площадки, и дворики, маленькие уютные дворики, они будут посвящены вот этому замечательному событию. Здесь будет представлена архитектура не только России, но и ближнего и дальнего зарубежья. Нагадаю, што на працягу ўсіх летніх вікендаў і да 13 верасня на тэрыторыі верхняга горада выступаюць тэатральныя і харэаграфічныя калектывы, ладзяцца майстар-класы і выставы. А ў гэтую суботу, 20 чэрвеня, на плошчы ля ратушы чарговы вечар джазавай музыкі.